Па выніках мінулага года калектыў гарадзішчынскага дома-інтэрната стаў лепшым сярод дзясятка іншых такіх устаноў на Брэшчыне. Прытым адразу ў некалькіх конкурсах. І па добраўпарадкаванні тэрыторыі, і па арганізацыі абслугоўвання і стварэння здаровых і бяспечных умоў для выхаванцаў. Дарэчы, такую ўзнагароду установа атрымлівае ўжо некалькі гадоў запар. У інтэрнаце сёння 12 фізіятэрапеўтычных апаратаў, з дапамогай якіх штогод ажыццяўляецца больш за 15,5 тысяч аздараўленчых працэдур. Клапоціцца тут і пра тое, каб вольны час выхаванцы бавілі карысна для сябе. Хтосьці рукадзельнічае, хтосьці займаецца спортам, а кагосьці цікавіць адразу ўсё. Шмат увагі ў інтэрнаце ўдзяляецца развіццю матэрыяльна-тэхнічнай базы. Сёння ўсе выхаванцы забяспечаны неабходнымі сродкамі рэабілітацыі, адзеннем і іншымі асабістымі рэчамі. Нядаўна тут з'явіліся і здымныя пандусы, з якімі куды зручней пераадолеваць лесвіцы тым, хто перамяшчаецца толькі ў інваліднай колясцы. Около 2 месяцев ими мы уже пользуемся, и нам стало намного проще завозить детей на занятия, потому что некоторые дети тяжелые, плюс еще коляски, и килограмм 60 поднять очень тяжело. Сейчас нам стало проще. Вельмі палегчыла працу работнікаў і новае сучаснае кухоннае абсталяванне, параканвектамат для дыетычнага харчавання і магутны блендер, якія, як пандусы, былі набыты за сродкі гуманітарнай дапамогі спонсараў. Агульная сума дадатковых сродкаў за мінулы год склала каля 96 тысяч рублёў. Менавіта з дапамогай спонсараў тут спадзяюцца ажыццявіць і дарагі, але вельмі патрэбны праект, кошт якога больш за 260 тысяч рублёў. Давно нас витала уже идея о том, чтобы детей вывести за пределы, за стены дома-интерната. И, в общем-то, благодаря вице-премьеру Анатолию Николаевичу Калинину, вот это тот толчок, который мы получили в декабре месяце, он сегодня возрождается в реальный проект по постройке дома для отделения сопровождаемого проживания, где будут проживать ребята в количестве 14 человек и готовиться к самостоятельной жизни. Сярод тых, хто марыць трапіць у гэты дом, які размесціцца тут жа на тэрыторыі інтэрната, і гэтыя падлеткі, якія ўжо самастойна працуюць. Юрый, да прыкладу, майстэрскі робіць сувеніры, а Алексей на працягу ўжо некалькіх гадоў сам вырабляе ўсю дакументацыю, якую патрабуе установа. Занимаемся подделки, делаем там домики, чайники, домик чайный, это ключники, копилки. Все это делаем и продаем, и зарабатываем деньги. 60 тысяч рублёў на будаўніцтва ўжо выдаткаваў ірландскі мясцовы дабрачынны фонд «Добро тут». Падабраны тыпавы праект, і ў інтэрнаце спадзяюцца, што ўжо ў самым хуткім часе распачнецца будаўніцтва.